Выборы на пасаду спікеркі і віцэ-спікеркі, спрэчкі і непаразуменні вакол адмены статута і справаздача міжнародных назіральнікаў, якія сачылі за выбарамі ў каардынацыйную раду. І што экстра важна і мега цікава для вас, адкрыццё чата каардынацыйнай рады ў тэлеграме, каб зрабіць працу чальцоў ды чалінь празрыстай і сумленнай. Ці хаця б камунікацыя паміж чальцамі была такой. Прывітаначкі, я Артём Прапісноў, а гэта адзіны афіцыйны YouTube-канал каардынацыйнай рады. Абавязкова падпісвайцеся, пішыце каментары і задавайце свае пытанні ў каментарах. Паехалі! Кожны і кожная з вас можа далучыцца да групы, але права пісаць паведамленні маюць толькі абраныя чальцы ды чаліні каардынацыйнай рады. Вы можаце чытаць, лайкаць ці дызлайкаць. Але галоўнае, вы можаце пабачыць, хто і галоўнае, што піша. Плюс можна напісаць сваім палітыкам у асабістае паведамленне. Напрыклад, ваш спіс робіць нешта не тое і вам гэта не падабаецца, а вы за іх прагаласавалі на выбарах. Ну дык напішыце ў асабістае, бо чат адкрыты. Таму далучайцеся да нас па спасылцы ў апісанні, але паслухайце і не спяшайцеся. Зараз будзе экстра важная інфармацыя. Каардынацыйная рада – вораг для рэжыма Лукашэнкі. Яны лічаць нас экстрэмістамі. Таму падпіска на палітычны чат можа быць для вас небяспечнай. Хоць мы і робім усе намаганні, каб схаваць удзельнікаў чата. Галоўнае, памятайце, што ваша бяспека ў вашых руках. Твая бяспека – гэта выключна твая адказнасць. Адказнасць. Якая адказнасць у каардынацыйнай рады і яе чальцоў ды чалінь? Пытанне добрае, і мы на яго адказвалі ў адным з мінулых відэа. І, калі коратка, то рабіць усё дзеля ўсталявання ў Рэспубліцы Беларусь дэмакратычнай формы кіравання, заснаванай на прыярытэце неад'емных і сусветна прызнаных правоў чалавека і вершэнства права, захавання суверэнітэту і незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Менавіта так напісана ў статуце, які нядаўна хацелі змяніць, і адна з прычынаў – сумяшчэнне мандата ў пераходным кабінеце і ў каардынацыйнай радзе. За гэта такую змену ў статут каардынацыйная рада галасаваннем агульным складам перавышанай колькасцю 60 галасоў з 80 прыняла. І больш за тое, каардынацыйная рада трэцяга склікання прыняла статут у новай рэдакцыі. То бок цяпер Павел Латушка і Аліна Коўшык і іншыя прадстаўнікі і прадстаўніцы кабінету могуць сумяшчаць пасады. Статутам прадугледжваецца вось такія паўнамоцтвы. Можна пабачыць на экране. Статут каардынацыйнай рады другога склікання відавочна не адпавядал рэаліям сённяшняга дня, таму што адбыўся зусім іншы працэс фармавання выбарнага органа каардынацыйнай рады трэцяга склікання. Статут патрабаваў правак і тэхнічных, і змястоўных. Дарэчы, усяго было вынесена больш за 80 прапановаў розных удакладненняў альбо заменаў тых ці іншых артыкулаў. Прычым, наколькі памятаю, порядка 15 з іх падтрыманых былі прапанаваныя так званай меншасцю, спісам фракцый, якія не ўваходзяць у шырокую кааліцыю. Это значит, што яны таксама бачылі неабходнасць зменаў. Адно з пытанняў, якое дыскутавалася задоўга да абрання новага складу каардынацыйнай рады, это магчымасць сумяшчэння пасадаў у каардынацыйнай радзе з пасадамі ў кабінеце. Тут мы гаворым не зусім пра роўнасць гэтых пасадаў, бо месца ў каардынацыйнай радзе для кожнага, хто туды патрапіў, гэта месца выбарнае. Тут ёсць воля выбарцаў. І, скажем так, адмаўляць волю выбарцаў немагчыма. Калі чалавек ўжо з'яўляецца дэлегатам, ён павінен за сабой захоўваць гэтае месца. Мы скарэктавалі гэты пункт, і ў дадзены момант ёсць забарона на сумяшчэнне кіруючых пасадаў. Это месцы прадстаўнікоў у кабінеце з пасадамі спікера, віцэ-спікера альбо кіраўнікоў камісіі. Тут ёсць пэўная логіка, і такая норма зараз будзе дзейнічаць. Іншае пытанне – гэта працэдура фармавання выбарных органаў, у прыватнасці абрання спікера і віцэ-спікера.
Анжеліка Мельнікава абрана спікеркай каардынацыйнай рады, Астасія Гліннік віцэ-спікеркай. І, шчыра кажучы, галасаванне было цікавым, таму што свае кандыдатуры на такія пасады выдвінулі Анжеліка Мельнікава і Стасія Гліннік. То бок канкурэнцыі на галасаванне не было. Але пытанне чаму? І адказ на яго я вам прапаную знайсці ў адзіным афіцыйным тэлеграм-канале каардынацыйнай рады. Спасылка будзе ў апісанні. Ну а што тычыцца выбараў у каардынацыйную раду, якія ўжо прайшлі, але казаць пра іх будуць яшчэ доўга, бо каардынацыйная рада стварыла рэальны міжнародны рэзананс. Вось толькі ўявіце, за выбарамі ў протаструктуру назірала незалежная міжнародная камісія. І вось іх цытата. Выбары ў каардынацыйную раду палітычны, тэхнічны і дэмакратычны подзвіг беларускай дыаспары. Місія складалася з 6 членаў, абраных па іх канкрэтных навыках і ўключала ў сябе вось гэтых людзей, якіх вы можаце пабачыць на экране. Задача місіі было ацаніць канкурэнтаздольнасць і празрыстасць выбарчага працэсу ў свеце міжнародных стандартаў. У справаздачы міжнародных назіральнікаў адзначаецца, што арганізацыя выбараў у новы склад каардынацыйнай рады была унікальнай палітычнай і тэхнічнай задачай, а выбары праведзеныя на задавальняючым узроўні. І між тым камісія дала шэраг рэкамендацый да дэмакратычных палітыкаў Беларусі, у тым ліку новых сябраў каардынацыйнай рады. І адна з іх вызначыць дату наступных выбараў у каардынацыйную раду, каб падкрэсліць тэрмін паўнамоцтваў новага складу гэтай установы. Азнаёміцца з рэкамендацыямі, высновамі і складам міжнароднай камісіі па назіранні можна па спасылцы ў апісанні. І што тычыцца тэхнічнай часткі арганізацыі выбараў, каментар Паўла Лібера. Мы сумели провести полноценные выборы с международными наблюдателями в организацию, которая, согласно там акту о демократии США, является легитимной, как минимум, для Соединенных Штатов Америки. Ну, то есть, по сути, мы сделали все от А до Я, и технологически, и процессно. И вот именно это и есть вот тот самый уникальный прецедент, потому что сегодня мы понимаем, что нам приходилось решать очень сложную задачу. Все эти технологии мы выбирали не просто так, а чтобы там обезопасить людей, чтобы уменьшить количество рисков и прочее, прочее. Но факт остается фактом. Мы действительно сделали достаточно уникальную платформу и провели абсолютно уникальные выборы. Это нужно понимать, и это нужно признавать. Нужно гордиться собой на самом деле, потому что вот даже наблюдатели или вот, например, наши партнеры, для них всех это был такой очень уникальный опыт. И только белорусы и белорусские такие, проголосовало 6700 человек, ну, типа, все плохо, короче. Ну, и вот очень, очень важно учиться гордиться собой, мне кажется, потому что мы действительно сделали очень хорошее дело. А на гэтым на сёння ўсё. Абавязкова сачыце за навінамі каардынацыйнай рады, таму што толькі так вы можаце сачыць за рэальнай дэмакратычнай палітыкай Беларусі. Гэта наша будучыня. Жыве Беларусь!